Прывітанне, дружа. Ты на канале беларускай мастачкі Ольгі Палунісы. І сёння я паказваю, як намаляваць вось такога тыгрыстага, сапраўднага коціка дваранскай пароды. Нам спатрэбіцца алейная пастэль і шэрая папера. Я паэтапна пакажу і патлумачу крок за крокам, як намаляваць такога коціка. Першае, што я зраблю, я выберу 6 крэйдаў алейнай пастэлі і паспрабую зрабіць вось такія выкрэскі на асобным аркушы паперы, якая будзе такога ж самага колеру, як і асноўны фон. Белы колер, шэры, вохра, такі шэра-вахрысты, трошку цямнейшы, цёмна-карычневы, падобны да умбры, і чорны. Гэта 6 асноўных колераў, якія спатрэбяцца нам для таго, каб намаляваць вось такога коціка. Зрабіўшы такія пробы выкраскі, я раблю эксперыментальныя змешванні гэтых колераў. Зноў-такі на гэтым жа аркушы паперы я правяраю, як гэтыя колеры паміж сабой змешваюцца і які яны даюць вынік. Гэта мне спатрэбіцца, калі я пасля буду маляваць, і мне спатрэбіцца нейкія ўнесці змены, нейкія падкарэктаваць дэталі. Абапіраючыся на вось эту выкраску, я магу ўжо арыентавацца на тое, які вынік у мяне атрымаецца. Я вельмі люблю алейную пастэль. Мне падабаецца, як яна змешваецца, якія яна вынікі дае. І гэта рэальна нагадвае такія алейныя фарбы, толькі ў крэйдах. Абавязкова зрабіце такую выкраску, каб пасля ў вас не было нечаканасцяў. І ўвогуле на працягу таго, як вы будзеце маляваць вашага коціка, вы заўжды зможаце на такім асобным аркушу паперы, на такой своеасаблівай палітры зрабіць нейкія пробныя штрыхі, пробныя затушоўкі для таго, каб потым выкарыстаць гэта на сваім малюнку. Не трэба адразу эксперыментаваць на працы. Лепш мець вось такі асобны кавалачак паперы, на якім вы будзеце рабіць свае эксперыменты. І так, гатова. У нас з вамі атрымалася 6 крэйдаў. Імі я і абмяжоўваюся. Я люблю менавіта на самым пачатку вызначыцца, якія менавіта колеры мне спатрэбяцца, каб намаляваць маю працу. У дадзеным выпадку для гэтага коціка я выбрала вось гэтыя 6 крэйдаў. Ну і зараз я пачынаю з таго, што зраблю першапачатковы накід гэтага коціка. Паспрабую, возьму самы светлы аловак, які я маю, самую светлую крэйду, і пачну рабіць такі накід, контурны малюначак, для таго, каб размясціць выяву коціка ў фармаце аркуша. Раблю вельмі лёгкімі такімі штрыхамі, акуратненька, не націскаючы вось этой крэйдай, а проста ледзьве заўважныя лініі пабудовы фігуры вось гэтага коціка. Гляжу уважліва, дзе ідзе лапка, таксама намечаю жывоцік, галоўка. Усе гэтыя дэталі паступова у мяне праяўляюцца. Гэтым жа спосабам, вот менавіта на гэтым этапе, можна наносіць нейкія дадатковыя лініі, якія будуць дапамагаць адчуваць будову, размяшчэнне лапак, грудной клеткі, вушак, галавы, вочак, плечыкаў коціка. На гэтым этапе можна намеціць
дзе знаходзяцца тыя часткі коціка, якія незаўважныя пад поўсцю, яны нам не бачныя так відавочна, але яны існуюць, яны ёсць у гэтай жывёлкі. Усё гэта існуе пад скурай, костачкі, можа, нейкія мышцы мы там адчуваць будзем, альбо мы ведаем, што яны там ёсць, таму што мы гладзілі коціка, мы ведаем, што вось тут у яго так трошку на галоўцы, на чэрапе пералом, тут перапад, тут яшчэ нешта. Вот усё гэта можна зараз неяк намеціць на вашай працы для таго, каб потым вам было больш зручна і больш зразумела, як падае святло на коціка і як змяняецца вот это асвятленне разам са зменай формы. Так паступова у нас утвараецца такі накід. На гэтым этапе лёгка можна пасунуць нейкую дэтальку, калі вы сумневаецеся, што яна не зусім дакладна у вас атрымалася, можа, не на тым месцы, як патрэбна, то бок лініі могуць перамяшчацца, могуць удакладняцца нейкія дэталі контура. Але на гэтым этапе памятайце, што проста ваш коцік праяўляецца на гэтым аркушы паперы. Такія лёгкія намёткі. Ну і рабіць это трэба, у дадзеным выпадку я так раблю, самай светлай крэйдай. Не белай, я ўзяла вохру і так вось у мяне атрымліваецца. Заўжды прыемна маляваць уласнага коціка. Таму, калі у вас коцік такі тыгрысты, то, канешне, вам будзе прыемней маляваць. Можа, колеры вашага коціка трошку адрозніваюцца, тады вы можаце трошку змяніць колера, которые будуць менавіта для вашага коціка. Пасля таго, як агульны такі накід зроблены, вось вы ўжо паглядзелі, так, дакладна ўсё атрымліваецца, галоўка на месце, жывоцік на месце, тут лапачкі на месце, все добра, і хвосцік там, дзе трэба. Тады я пачынаю намечаць плямы самых светлых месцаў у коціка. Не прамалёўвайце на гэтым этапе нейкіх дакладных палосачак, рысачак. Проста намечайце іх. Хай это будуць плямкі, якія будуць зноўкі паступова ўсё больш і больш праяўляцца на вашым малюначку. Я шчыра ўдзячна ўсім, хто паглядзеў маё мінулае відэо, на якім я малюю свайго чорнага коціка. Я вельмі ўдзячна тым, хто пакінуў каментары пад гэтым відэо. Гэта рэальна мяне натхняе. Хочацца дзяліцца з вамі яшчэ больш і больш сваім досведам. Мне было прыемна прачытаць, што кагосьці з вас мае працы натхняюць, каб самім узяцца і маляваць. Спрабуйце рабіць гэта, не бойцеся, не імкніцеся рабіць прыгожых акадэмічных малюнкаў, імкніцеся маляваць у сваё задавальненне, не імкніцеся быць ідэальнымі ў сваіх працах, імкніцеся проста выказаць свае пачуцці, свае адчуванні да вашай любімай жывёлінкі. Спрабуйце яе намаляваць. Калі ваша жывёлінка па сваіх колерах вельмі моцна адрозніваецца ад маіх коцікаў, то, калі ласка, дасылайце мне свае фотаздымкі і, мажліва, у наступным відэо я намалюю вашага коціка. І я раскажу паэтапна, патлумачу, як намаляваць кацейку такога, якога вы любіце і які вам дае столькі задавальнення ў вашым жыцці. Я дапамагу вам намаляваць вашага антыдэпрэсанта. Калі гэты этап завершаны і ўсё, што можна было намаляваць вось гэтым светлым агрыстым колерам,
Вы ўжо намалявалі, можна прыступіць да наступнага этапу. Возьмем зараз светлы колер, але не цёплы, як вохра, а шэры, халодны. І пачнём пазначаць, пачнём маляваць тыя светлыя плямкі, тыя светлыя месцы на коціку, якія маюць халоднае адценне. І таксама не прамалёўвайце дакладна кожную палосачку, а проста малюйце агульнымі плямкамі. То бок, калі там некалькі палосачак светленькіх, паміж імі трошку чорнага, то можаце не маляваць асобна гэтыя палосачкі, а можаце агулам светлай плямай намаляваць некалькі палосачак. Потым, калі мы будзем маляваць далей больш цёмнымі колерамі, мы будзем праяўляць дэталькі і дапаўняць больш дробнымі дэталькамі. Акрамя таго, я вельмі люблю алейную пастэль менавіта за гэтую яе ўласцівасць, што яна таксама, як і алейныя фарбы, можа здымацца з паперы, можа перакрывацца паверху іншым колерам, можа змешвацца з больш ніжнімі слаямі. Гэта ўсё вельмі такія прыемныя і цікавыя этапы малявання васковай пастэллю. Для жывасці і для натуральнасці вельмі добра ўжываць адценні цёплыя і халодныя. Менавіта класці іх побач. І гэта будзе надаваць натуральнасць вашаму малюнку. І не важна, што вы будзеце маляваць коціка, ці кветачку, ці прыроду. Так дзейнічаюць законы асвятлення, законы жывапісу, што менавіта спалучэнне цёплага з халодным, калі мы кладзём цёплы колер побач з халодным, халодны побач з цёплым, гэта ажыўляе працу. Яшчэ некалькі слоў хочацца сказаць пра ўжыванне паперы нейкага іншага тону, не абавязкова белага колеру павінен быць фон. Спрабуйце браць шэрую паперу для фона, цямнейшую, святлейшую. Можна браць паперу, якая толькі трошку адрозніваецца сваім адценнем ад белага. А можна браць паперу, якая мае больш выразны, больш насычаны колер, але не бярыце паперу вельмі яркую, бо з ёй на першасных этапах будзе даволі складана працаваць, каб ваш фон не перакрыкваў ваш малюнак, каб ён не спрачаўся з вашым малюнкам. Вельмі цікава маляваць на чорнай паперы, альбо на цёмна-бардовай, цёмна-зялёнай, увогуле на паперах цёмных колераў. І калі вы будзеце маляваць алейнымі пастэлямі на цёмных паперах, вашы малюнкі будуць вельмі насычанымі выглядаць, вельмі такімі прывабнымі, вельмі кантраснымі. І гэта рэальна будзе ўзбагачаць ваш досвед, вашы ўражанні і ваша задавальненне ад вашай працы. Творчы працэс ёсць такая гульня з матэрыяламі. Калі вы спрабуеце нешта, атрымліваецца, можа быць, адразу, можа быць, не адразу. І вам здаецца, што нічога не выходзіць, што нешта такое незразумелае выйшла. Але тут важна не спыняцца, а проста працягваць маляваць. Проста працягваць запаўняць далей гэты аркуш паперы і ісці гэтым шляхам, хаця можа будзе здавацца, што вы кудысьці не туды зайшлі, нешта не тое робіце. Проста працягвайце, проста ідзіце. І праз нейкі час ваш малюнак пачне больш і больш праяўляцца і будзе больш зразумела, што зараз рабіць, што рабіць на гэтым этапе і куды ісці. Ну, а мы зараз пераходзім да наступнага этапу. Бяром вось такую шэра-вахрыстую крэйду і пачынаем працаваць над тымі плямамі на коціку, над тымі часткамі, якія па сваёй танальнасці недзе пасярэдзіне паміж светлымі месцамі
і цёмнымі месцамі. Ну і, канешне, мы звяртаем увагу на тое, дзе гэты колер сам па сабе больш заўважны на целе коціка. Таму, калі гэта могуць быць нейкія цёмныя месцы, мы дадаём у цёмных месцах. Мы таксама можам і на светлых месцах трошку дадаць, трошку змешаць гэтыя колеры. Гэта будзе так у нас больш жывапісна выглядаць. Між іншым, такое пытанне. Вось як, на вашу думку, да якой тэхнікі, да якога віду мастацтва можна было паднесці алейныя пастэлі? Па сутнасці, пастэль сама па сабе лічыцца графічным матэрыялам. І ў такім выпадку можна сказаць, што гэта графіка. Але гэта алейныя пастэлі, і паводзяць яны сябе як алейныя фарбы, у тым ліку часткова. Акрамя таго, мы выкарыстоўваем вот это спалучэнне халоднага і цёплага, тое, што характэрна менавіта для жывапісу. Тое, што мы пішам алеем, гэта ў любым выпадку жывапіс, нават калі там жывапісу вельмі далёка, у такім класічным разуменні. Таму вот мне цікава, як бы вы класіфіцыравалі такі матэрыял, як алейныя пастэлі, да чаго гэта лепш аднесці, да графікі ці да жывапісу. Ну і пакуль малюеце, арыентуйцеся на мой малюнак, паглядайце сабе і проста памятайце, што калі мы адпраўляемся ў дарогу, мы ведаем кропку, адкуль мы ідзём, і мы уяўляем кропку, куды мы прыйдзем. Але саму дарогу мы можам не ўяўляць, і яна можа мець нечаканасці, і не заўжды, калі мы глядзім у вакно, мы ведаем дакладна, які пейзаж убачым. Таксама і з малюнкам. Мы пачынаем, і разгортваецца працэс. І на гэтым працэсе некаторыя этапы могуць быць нам ясныя і зразумелыя і падабацца, а некаторыя могуць выклікаць нейкія пытанні, але паступова гэта ўсё вырашыцца. Вы таксама можаце ў каментарах напісаць пытанні, якія ў вас узнікнуць, і я буду старацца ў наступных відэо адказваць вам на гэтыя пытанні, альбо буду адказваць вам прямо ў каментарах. Таксама вы можаце звярнуцца да мяне і атрымаць у мяне кансультацыі альбо заняткі онлайн. Я маю вялікую практыку ў гэтым выкладанні. У тым ліку хочу сказаць, што вось менавіта гэтага коціка мы малявалі з маёй студэнткай онлайн. У яе атрымаўся вось такі цудоўны малюначак. Калі ласка, паглядзіце, які сімпатычны. Гэта яе коцік, які жыве ў яе дома. І гэта яе праца вельмі дакладна, вельмі добра перадае вось гэты спакой, цеплыню і пяшчотнасць, якую выклікаюць у нас такія мілыя коцікі. Калі яны спяць у нас на канапе альбо на каленях. Я заўжды ўзгадваю мою дачушку ў такім выпадку, калі яна кажа: «Мама, я не магу ўстаць, мяне коцік прыціснуў». Вось гэта якраз такі коцік, які як прыцісне, то ўжо і ўстаць не можаш. А яшчэ ў мяне ёсць улюбёная казка Уладзіміра Караткевіча, якая называецца «Чортаў скарб». На маю думку, галоўны герой гэтай казкі – котка, якая жыла ў хаце Янкі. Ці ведаеце вы такую казку? Пашукайце, а я вам коротка перакладу яе сваімі словамі. Я ўвогуле вельмі люблю казкі, і у мяне шмат розных казак. Некаторы час я ездзіла ў Мінск на так званае поле цудаў у Ждановічах і вышуквала там кнігі, якія надрукаваныя яшчэ за савецкім часам Расійскай акадэміяй навук, бо яны збіралі некаторыя казкі, паданні, легенды розных народаў. І гэтыя запісы былі зроблены менавіта мовай тых народнасцяў, якія жылі на тых тэрыторыях. І такім чынам у мяне ёсць казкі карельскага памор'я, потым ёсць адыгскія казкі. І вот калі я чытаю гэтыя этнічныя казкі, я гляджу, што мала што ў сучаснай літаратуры з'явілася новага. І нават той жа Пушкін, которага усе вывучалі ў школах на савецкай прасторы, нават ён у сваіх творах вельмі добра карыстаўся менавіта казкамі невялічкіх народаў.
Я троху адхілюся ад тэмы казкі, вярнуся да нашага малюнка, таму што пакуль я тут балбатала, я якраз дамалявала ўсё, што можна было, на маю думку, намаляваць вот этим шаравата-вахрыстым колерам. Зараз я бяру крэйду цёмна-карычневага колеру і пачынаю наступны этап. Я пачынаю маляваць яшчэ больш цёмныя плямкі. Зноў-ткі дзесьці я змешваю вось гэты цёмна-карычневы колер з папярэднімі слаямі, а дзесьці я больш тоненькія ўжо буду рабіць такія дэталькі. Але агулам я памятаю пра аб'ёмныя такія масы, пра аб'ёмныя карычневыя плямы, і я памятаю, што цела коціка яно не плоская такая карцінка, а што дзесьці ў яго ёсць спінка, дзесьці ёсць бачок, дзесьці ёсць ножка. І ўсё гэта у нас можна заўважыць пад вось гэтымі агульнымі палосачкамі. То бок нават калі я на коціку малюю палосачкі, я ўсё роўна памятаю, што ягонае цельца гэтага коціка гэта не проста буханачка хлеба, як ён тут вельмі падобны на гэта, а гэта яшчэ цэлая куча там розных костачак і мышцаў, которые пад этой скуркай і пад гэтай поўсцю знаходзяцца. І вось таму я так вельмі уважліва гляджу, дзе гэтую чорненькую палосачку зрабіць больш яркую, дзе зрабіць светлейшую, дзе зрабіць ледзь заўважную, а можа дзесьці увогуле мне пераўтварыць іх зноў у плямкі ці больш дэталёва прамаляваць. Вы можаце назіраць за тым, як я малюю, і слухаць казку Уладзіміра Караткевіча ў маім пераказе, безумоўна. Я памятаю гэтую казку, калісьці пачула ад сваёй улюбёнай настаўніцы Вікторыі Мікітаўны Чырвонцавай. Жыў-быў у нейкім краі Янка са сваёй сям'ёй. Жонкай, дзецьмі, была ў яго скаціна, карова, козы, быў сабака, ну, ўсё як трэба. І ў хаце ў яго жыла кошка. Звычайная такая пярэстая кошка, вось якраз як мы зараз малюем. З кіпцюрамі і з хвастом. Любіла яна лавіць мышэй, а таксама любіла спаць на печы. А таксама вуркатаць і калыхаць дзетак, калі яны засынаюць. Ну вось, аднойчы завёўся ў гэтага Янкі ў хаце чорт. І гэты чорт зусім не даваў спакою. То ён у коміне выў, то нейкія шкоды яшчэ ў хаце рабіў, то пад печу нечым свяціў. Удзень яшчэ больш-менш было нармальна, а ўночы зусім было складана спаць нават у хаце. І таму Янка са сваёй сям'ёй вырашыў спаць на сене. І вось аднойчы вечарам яны збіраюцца ўжо ўсе, гаспадарку зладзілі, збіраюцца ісці на сена спаць. А трэба сказаць, што гэта якраз быў ужо пачатак восені, і сталі ўжо час ад часу такія даволі халодныя дні рабіцца. Але Янка ўсё яшчэ спаў на сене і думаў, што як толькі ўжо зусім можа пахаладае, то збярэцца і пойдзе дзе ў свет шукаць іншага месца, бо ў гэтай хаце з-за гэтага чорта жыць ужо немажліва. І вось збіраюцца яны спаць на сене, і раптам заходзіць у вёску павадыр з мядзведзем. А трэба сказаць, што ў тыя часы, гэта было даўно, па Беларусі хадзілі такія павадыры, якія вадзілі мядзведзяў, і гэта мядзведзі па-рознаму забаўлялі людзей. То яны там танчылі, то паказвалі, як баба ваду нясе, то паказвалі, як п'яны на зямлю валяецца. І такіх мядзведзяў, між іншым, дрэсіравалі ў Смаргонях. Гэта зусім побач ад маёй радзімы, ад Маладэчна. Там была такая спецыяльная школа мядзведзяў, і з гэтай школы мядзведзі па ўсім свеце разыходзіліся, такія дрэсіраваныя. Ну і вось і быў у гэтага павадыра такі дрэсіраваны мядзведзь са Смаргоняў. Прыходзіць ён у гэтую вёску і думаць, дзесьці мне пераначаваць, бо ноч халодная, спаць ужо на вуліцы складана. І бачыць Янка ў дварышчы са сваёй сям'ёй. Ну, падыходзіць і пытаецца, кажа, можа, гаспадар, вы пусціце мяне пераначаваць да сябе. А гаспадар кажа, калі ласка, начуй, толькі я ў хаце не начую, я начую на сене. А што так, пытаецца той. Ну, мяне, кажа, чорт завёўся. Хе-хе, кажа павадыр, каб это павадыр, да яшчэ з мядзведзем, да нейкага там чорта спужаўся. Не было такога ніколі. Ну і пайшоў ён у хату спаць. Як сцямнела, а спусціўся ў хату чорт.
Але не проста так, спусціўся ён праз комін і адразу ў печ. А ў печы стаяла рэпа пареная. Трэба сказаць, што ў тыя часы на Беларусі бульбы яшчэ не было, і людзі варілі рэпу. Гэта была такая улюбёная ежа, салодкая, смачная рэпа. І вось стаяў там гаршок з рэпай. І чорт, трэба паесці рэпы. Сеў ён на прыпечак, звесіў ногі. Ну, а пакуль чорны чорт у чорнай печы сярод чорнай ночы сядзіць на прыпечку, на чорным прыпечку, мы з вамі возьмем чорную крэйду алейнай пастэлі і пачнём папярэдні завяршаючаму этап, пачнём маляваць на нашым малюнку самыя цёмныя месцы. Самыя такія цёмныя акцэнты будзем рабіць. Але памятайце, што кожная чорная плямка павінна адрознівацца ад другой чорнай плямкі па памеру, па свайму, па форме, па насычанасці, бо з чорным колерам таксама трэба гуляцца як з усімі астатнімі. Ну і вось, пакуль вы назіраеце, як я чорнай крэйдай буду маляваць чорныя плямкі на коціку, мы вяртаемся назад у нашу казку да чорта, які сядзіць на чорным прыпечку. Сядзеў сябе чорт, еў рэпу, але ён не ведаў, што ў хаце спіць мядзведзь, а мядзведзь лёг каля печкі, бо печка была цёплая, зразумела. Павадыр лёг сабе там на лаве недзе. У хаце было цёмна, нічога не бачна, чорт сеў сабе, адкрыў гаршок з рэпай, стаў яе есці, а шалупіні стаў кідаць на падлогу. І адна шалупініна патрапіла мядзведзю на нос. Мядзведзь ад гэтага плюха прачнуўся, панюхаў, злізнуў, смачна. І пачаў ён там каля печы зноў збіраць і шукаць, што б такое з'есці. Дзе яшчэ такое смачное тут што валяецца? Ну, а чорт жа ведаў, што ў хаце, акрамя коткі, нікога зараз няма. І ён падумаў, што гэта там котка нейкая чмыхкае, чамкае, фыркае і замінае яму чужой рэпай ласавацца. Узяў чорт, капытом піхануў мядзведзя, апсік, гадасць такая на гэтага мядзведзя. Но мядзведзь это вам не котка. І ён такіх выбрыкаў чортавых цярпець не будзе. Устаў мядзведзь на заднія лапы, схапіў таго чорта, ды давай яго круціць ды валтузіць, ды давай яго драпаць, сваімі мядзвежымі абдымкамі абдымаць, ды давай яго круціць па-всякаму. Ледзьве той чорт вырваўся у печ, у комін і дзёру хутчэй. Раніцай усе прачнуліся, мядзведзь з павадыром паціху сабраліся і пайшлі зноў у дарогу. Янка са сваей сям'ёй залезлі ў печ, падумалі, што гэтую рэпу мядзведзь усю з'еў. Ну, не першы і не апошні раз мядзведзю прыйшлося адказваць за чужыя справы. Ну, але з таго часу стала ў янкавай хаце ціха. У коміне ніхто не вые, ніхто нідзе не грукае. Час ад часу нешта пад печкай свеціцца, але гэта ж цярпець можна. Перадумаў Янка з'язджаць, застаўся ў сваёй хаце і зажыў добра, цёпла і шчасліва. Аднойчы, гэта было вельмі позняй восенню, араў Янка зямлю. І бачыць, ідзе да яго насустрач стары знаёмы чорт. На капыты бруд прыліп, гразі па пуду, з носа звісае, прастуджаны, халодны, галодны, няшчасны. Шкада стала Янку таго чорта і пытаецца Янка ў яго: «Здарова, дружа, як жывеш ты?» «А, — кажа чорт, — кепска жыву». «Так што ж на госці не заходзіш?» — кажа яму Янка. «Ну, як бы не хачу я да цябе на госці заходзіць. Хаця трэба было б, бо я там казан з золатам пад печкаю ў цябе прыхаваў свой. Але як успомню тваю кошку, не хачу больш прыходзіць да цябе».
Ну, ты, калі што, кажа Янка, заходзь. Ну, хіба, можа, зайду, кажа чорт, але ты мне скажы, ці жыве яшчэ ў цябе тая твая кошка? Так, кажа Янка, жыве, яшчэ і 6 кацянят нарадзіла. Яшчэ і 6 кацянят. Так, 6 кацянят. І ўсе з такімі ж лапкамі, з хвастамі. І з кіпцюрамі, пытаецца чорт. Так, а таго ж, малыш, канешне. Ой, даліся мне тыя кіпцюры. Не, мусіць, я да цябе больш не прыйду. І пашоў сабе чорт далей. Янка дараў зямлю, вярнуўся дадому, павячэраў, і толькі праз некалькі дзён успомніў, што чорт пра нейкае золата пад печкай расказваў. Залезлі яны пад печку і выцягнулі адтуль гаршок поўны залатых манет. Ось узрадаваліся, адбудавалі яны хаты ўсёй вёсцы, вся вёска зажыла шчасліва, все былі сытыя, задаволеныя, усіх былі каровы, коні, свінні, куры, сабакі, і ў кожнай хаце была котка з кацянятамі, і жыла яна ў кошыку, на вакенцы, і ўсе былі шчаслівыя. І кажуць, што калі-нікалі чорт да Янкі ўсё ж прыходзіў дзяцей пакалыхаць, але прасіў, каб котку за дзверы выстаўлялі. З той пары і прайшла такая прымаўка, што багатаму і чорт дзяцей калыша. Вось такая цудоўная, чароўная казка ад Уладзіміра Караткевіча. Ад сябе я хочу яшчэ дадаць, што да коткі у беларусаў было вельмі асаблівае стаўленне. Каты маглі лічыцца увасабленнем дамавых альбо хатнікаў, якіх яшчэ называлі. Як бачым з гэтай казкі, чорт баяўся ката. Але каты і з анёламі сябравалі. Каты распавядалі казкі, каты маглі хадзіць у лес, і нават там жывёлы, лясныя жывёлы, вялікія і меншыя, таксама баяліся ката і паважалі яго. Успомніце хаця б казку пра тое, як кот сышоў у лес і пасяліўся ў доміку лісы. І як ліса усіх звяроў падпарадкавала гэтаму самаму страшнаму зверу. А колькі спета чароўных калыханак, і ў кожнай з іх, амаль у кожнай з іх, пяецца пра коціка. Спадзяюся, вы гэтую байку слухаеце, а коціка малюеце. Звярніце ўвагу на самыя выразныя дэталі коціка. На вушкі, на носік. Закцэнтуйце увагу над тым, як заплюшчаны вочкі ў коціка. Ён так старанна-старанна іх зажмурыў, быццам ён вельмі старанна спіць. Напрыканцы, калі ўжо ідзе дакладная дэталізацыя, мы можам выкарыстоўваць розныя крэйды. Мы можам больш змешваць колеры паміж сабой, больш дробненькія нейкія дэталі прапрацоўваць, асабліва на тых месцах, якія бліжэй за ўсё да нас знаходзяцца, такіх як хвосцік, носік, вочкі, лоб коціка. Можа быць, дзесьці можна трошку намеціць цень, каб коцік знаходзіўся ўжо ў прасторы, а не проста быў нейкім прыклееным. Ну і давайце проста паназіраем вось гэтыя апошнія крокі, апошнія штрыхі працэса малявання коціка. Пакуль я малявала, стала цямнець на вуліцы, і мне прыйшлося ўключыць лямпу. Таму наступная палова відэа, наступная яго частка будзе ўжо трошку з іншым асвятленнем. Але спадзяюся, вы мяне за гэта прабачыце.
Дзякую, што да канца даглядзелі маё відэа. Дзякую за вашу падабайку, за ваш каментар. Буду ўдзячна, калі падзеліцеся гэтым відэа са сваімі сябрамі, тым, каму можа быць гэта цікава. Калі зараз па завяршэнні я гляджу на свой малюнак, у мяне ўзнікае адчуванне спакою, задаволенасці, цішыні і ўтульнасці. Спадзяюся, ваш малюнак прынясе вам таксама вельмі добрыя эмоцыі. Прыемных вам, утульных і цёплых вечароў з вашымі гадаванцамі. Да новых сустрэч у новых відэа.